Хвала Христу! Вітаю вас, паважаныя тэлегледачы. І сягоння жадаю, каб мы разам паразважалі над цудоўнай урачыстасцю Маці Божай Буцлаўскай. Ці для веруючых у Беларусі важнаю з'яўляецца урачыстасць Маці Божай Буцлаўскай, пішуць вернікі з Ліды. Паважаная Маці Божая Буцлаўская з'яўляецца апякункай усёй Беларусі. Яна з'яўляецца тварам гэтым вобразам нашай Беларусі, цэнтрам нашага рэлігійнага жыцця. Таму для кожнага верніка, у якой бы ён не жыў дыяцэзіі, альбо да якой бы супольнасці не належаў, фэст буцлаўскі ён мае важнае значэнне, таму што ў гэты дзень мы ушаноўваем Маці Божую Буцлаўскую, якая з'яўляецца апякункай Беларусі, тая, якая яднае нас у адну хрысціянскую сям'ю, у адну каталіцкую сям'ю. Ксёндз Юрый, прабачце, калі ласка, можа за недарэчнае пытанне, але калі ўзнікла парафія ў Буцлаве? Пытанне дасылае Зыгмунд з Вішнева. У 1530 годзе браты бернардынцы з віленскага кляштара прыязджаюць у паселішча Буду, якое знаходзілася, якое мела гістарычнае названне менавіта Буцлаў, гістарычнае названне Буду. І будуюць тут, у гэтай мясцовасці, невялікую драўляную капліцу. У 1591 годзе на гэтым месцы, на месцы капліцы, быў асвечаны першы драўляны касцёл, які быў пад тытулам «Адведзінаў Найсвяцейшай Панны Марыі». У 1613 годзе у Буцлаве з'яўляецца абраз Маці Божай Буцлаўскай. 29 ліпеня 1767 года закладваецца вуглавы камень пад новую прыгожую святыню, якая сягоння з'яўляецца базылікай мінорис, базылікай меншай, але па сваёй велічы яна з'яўляецца найбольшай святыняй у Беларусі. Пра гэта варта ведаць і гэтым варта таксама ганарыцца. І з 9 снежня 1787 года Буцлаў становіцца самастойнай парафіяй. Калі да гэтага часу гэта была маленечкая філія, невялічкая капліца, пазней драўляны касцёл, але ўжо з 1787 году гэта самастойная парафія. У наш час, пасля таго, як скончыўся пераслед веры на нашых землях, з 1990 года распачынаецца аднаўленне, адраджэнне культу Маці Божай Буцлаўскай, адраджэнне гэтага святога месца, якое прываблівае не толькі сваёй прыгажосцю, але перш за ўсё прываблівае кожнага з нас сваёю духоўнаю моцаю. Хвала Христу! Ксёндз Юрый, раскажыце нам пра гісторыю ўзнікнення абраза Маці Божай Буцлаўскай. Пытанне даслала Вольга з Жабінкі. Паводле хронікі айцоў бернардынцаў, абраз Маці Божай Буцлаўскай у Будзе, сучасны Буцлаў, з'яўляецца ў 1613 годзе. Да гэтага часу ён у 1598 годзе абраз трапляе ў рукі знакамітага ваяводу Яна Паца, які заўсёды гэты абраз вазіў з сабою, які вельмі любіў гэты абраз і любіў маліцца перад гэтым абразом. І пасля сваёй смерці гэты абраз дастаецца вікарыю з Даўгінава. І некаторы час ён знаходзіцца у святыні ў Даўгінаве. Але пасля просьбы айцоў бернардынаў гэты абраз быў перавезены ў Буцлаў,
Найперш у драўляны касцёл, які ўжо з таго часу быў такой адной часткай вялікага касцёлу, невялічкай часткай гэтага касцёла вялікага. Ён быў змешчаны там. У наш час абраз Маці Божай Будслаўскай стаў усебеларускай святыняй, і цудоўным доказам гэтаму стала каранацыя, якая адбылася 2 ліпеня 1998 году, якую каранацыю правёў святой памяці ксёндз кардынал Казімір Свёнтак. Варта ўзгадаць, што таксама з 1992 году аднаўляецца традыцыі пілігрымак, і з 1992 году кожны год да Будслава крочаць пілігрымкі. Ведаем пра пілігрымкі, якія ідуць у Будслаў. Раскажыце нам пра іх вартасць і сэнс. Пытанне даслаў Кірыл з Рагачова. Паважаныя людзі жадалі ісці ў пілігрымку, таму што гэта не проста паход. Таксама ў наш час пілігрымка гэта не проста паход, калі я жадаю пайсці у пілігрымку, бо мне больш няма чым сябе заняць у летні час. Не, пілігрымка гэта рэкалекцыі. Пілігрымка гэта момант, калі я свядома іду з канкрэтнай інтэнцыяй, з канкрэтнай просьбай да Маці Божай Будслаўскай. І калі удзельнічаеш у такой пілігрымкі, ты разумееш, наколькі яна мае важнае значэнне для духоўнага жыцця не толькі чалавека, які крочыць, але для духоўнага жыцця сям'і, для духоўнага жыцця краіны. Таму што тыя інтэнцыі, у якіх інтэнцыях ідуць людзі і моляцца, ахвяруюць свае фізычныя сілы дзеля таго, каб Бог прыняў іх малітвы, дзеля таго, каб зрабіць якіясьці абмежаванні ў сваіх, можа, патрэбах. Людзі ідуць са светлымі мыслямі. Шмат адбываецца малітвы ў пілігрымках, ёсць магчымасць споведзі. Чалавек сапраўды перамяняецца аблічча нашай зямлі, таму што змяняюцца людзі. Пілігрымка яна таксама мае важнае значэнне, таму што ў часе пілігрымкі таксама адбываецца цудоўная евангелізацыя тых мясцовасцей, тых мястэчак, тых гарадоў, праз якія ідуць пілігрымы. Людзі пытаюцца, а што гэта? Што адбываецца? І таксама можна сказаць, што пілігрымы ў гэты момант з'яўляюцца такімі апостоламі, якія сваімі намаганнямі, сваімі стараннямі прыносяць Хрыста, нясуць Хрыста праз нашу беларускую зямлю. У нас да нашай святыні Маці Божай Будслаўскай крочыць шмат пілігрымак з розных куточкаў, з большых парафій, з меншых. Нехта ідзе 5 дзён, нехта ідзе 3 дні. Некаторыя парафіі ідуць па 9 дзён. І гэта вельмі важна, каб мы умелі зразумець тых людзей, якія ўдзельнічаюць у пілігрымках, але пры магчымасці самім паўдзельнічаць у такіх рэкалекцыях, калі я іду да Бога, калі я адкрываюся менавіта на духоўныя справы, на тыя разважанні, якія адбываюцца ў часе пілігрымкі. Таму гэта справа святая, у такой справе варта ўдзельнічаць, альбо такую справу варта падтрымліваць. Дзякуем, паважаныя, за лісты, якія дасылаеце на адрас мітрапалітальнай курыі ў горадзе Мінску, а таксама на мой электронны адрас. Няхай добры Бог благаслаўляе і асвятляе вашае жыццё. Да сустрэчы.